У мінулы аўторак напярэдадні святкавання 101годдзя вялікай кастрычніцкай рэвалюцыі ў гарадскім парку каля помніка Леніну прайшоў урачысты мітынг, прысвечаны гэтай важнай гістарычнай даце. Яго наведалі кіраўнікі і працоўныя калектывы прадпрыемстваў і арганізацый горада, шклаўчане ва ўзросце і маладыя людзі. Пабывала на мітынгу і наша здымачная група. Немагчыма недаацаніць значнасць падзеі, якая адбылася роўна 101 год таму, вялікай кастрычніцкай рэвалюцыі. Хтосьці з тых, хто прыйшоў на мітынг, ведаў пра яе ад бабулі-дзядуль, а хтосьці толькі з кніг і падручнікаў. І нягледзячы на гэта, і тыя іншыя з удзячнасцю склалі кветкі да помніка Уладзіміру Леніну. Першым перад прысутнымі выступіў намеснік старшыні райвыканкама Сергей Артамонаў, які павіншаваў усіх прысутных з гэтай датай і адзначыў яе значнасць у гісторыі нашай краіны. Великий Октябрь предоставил нам право на самоопределение и обретение государственности, стал фундаментом суверенной Республики Беларусь. Сегодня наша общая задача вместе сделать все необходимое для развития нашей страны, чтобы каждый мог гордиться родной страной, радоваться жизни на мирной белорусской земле. Сердечно поздравляю вас с праздником, желаю крепкого здоровья, мира и благополучия, успехов в труде на благо нашей родной Шкловщины и Республики Беларусь. Далее слово для выступу ўзяў старшыня Шклоўскай раённай партыйнай арганізацыі Камуністычнай партыі Беларусі Александр Гурынаў, які распавёў пра значнасць рэвалюцыі для гісторыі многіх краін. З боку моладзі звярнулася да прысутных першы сакратар раённага камітэта грамадскага аб'яднання БРСМ Наталья Шайдова. День 7 ноября оставил яркий след в истории нашей страны, нашего государства и, конечно, стал отправной точкой в судьбе многих поколений. Я еще раз поздравляю вас с этим праздником, который отмечается в Беларуси как символ уважения к истории и традициям нашей страны. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия и, конечно же, успехов и достижений во благо нашего общества и нашего государства. Скончыўся мітынг гучаннем гімна Рэспублікі Беларусь. А затым усе жадаючыя адправіліся на святочны канцэрт, прысвечаны 101годдзю кастрычніцкай рэвалюцыі, на якім з любімымі усімі пакаленнямі песнямі выступілі выканаўцы і музычныя калектывы Шклоўшчыны.